Спадарства, усіх вітаем. Хто гэта скінуў? Працягваем гэты чароўны фармат. Паехалі. No me marcha! Трошки подобно на тое. Ага, і ти сам про яку подумала. Трошки нейкай умоўна матывацыі. Можна ўжо плакаць. А я вот нават амаль што. Ну, она миленько. 3、2、1，这手终于来！这什么啊？这么帅的吗？来展示一下你的麻将。我前刃，我后刃。什么？我双刃。什么？我红花。我。3、2、1，这手终于来！ Що там про квіточки було? Раз. З усёй павагай да ўсіх мацярэй. My husband said, I don't understand why you like Instagram so much. It's just a bunch of hot chicks with big tits. I was like, that is your algorithm, you idiot. I showed him my phone, all dogs. I was so embarrassed. He was like, oh my God, you jerk off to dogs? До рэчы, гэта відэа, якое сапраўды расказвае пра тое, што багата хто не разумее. Людзі такія, там, там мне трапляецца нейкая вот это вот. Насамрэч, вам трапляецца тое, на што вы звяртаеце ўвагу. That I've met run straight through my head. I don't know shit about cars. Go, Ellie, go. That one didn't go very high. Holy shit. Holy shit. Why? Why? Is he not enough? No. Why? What's that? Merry Christmas! Merry Christmas, Dad! What's this? No. Please no. What's that? What's that? Here you go. No. Don't do my baby. No! Я спадзяюся, што гэтыя вот відосы, гэта ўсё пастанова збольшага. Вось. Бо калі там людзі карыстаюць прэзерватывы і вось это выпадкова цяжарнасць, то тут яшчэ, то бок можна зразумець, то бок што людзі не чакалі і яно здараецца. То бок ёсць ўсё ж такі там міні-адсотак. А магчыма, людзі жылі з такой логікай, як у мяне. Арганізм жаночы не можа зацяжарыць, пакуль яна корміць. Таму... Не, там жа не ўсе выпадкі, дзе з гэтымі з малечымі. Вось. Я проста про тое, што калі не хочаш дзяцей і пры гэтым вы
не карыстаецеся рознымі гэтымі сродкамі, ну, як мінімум прэзерватывамі, то не трэба канчаць у жанчыну. Ну, просто не хочаш дзяцей, не канчай у жанчыну. Ну, мне падаецца, такая логіка. Таму я не до конца разумею, чаму спадары здзіўляюцца. Вось. Бо гэта лагічны вынік секса, у якім няма нейкіх кантрацэптываў. Вось. Vendo aí, gente, aqui também está chovendo. Olha no mapa! Vendo aí, gente, aqui também está chovendo. Olha no mapa! Kissing and hope the cutters, whether they like it or not. I wanna show you all. I wanna show you all. Я магу сказаць за ўсіх мужчын. Калі вам падаецца, што вы перад мужчынай сваім выглядаеце як другая, то вас все адно мужчыны бачаць як першую, умоўна. А навошта ты мяне так пытайся, як это я ем о 8:00? Чалавек просто хоча пахудзець, гаворыць, што хочу пахудзець, сама гамка, і потым вот усё. Я яшчэ і вінны. Аб'юз. Я верила. А я хотел сказать, что не в цыцках счастье. У их колькости. Essex is a continent. No, it's a county. Oh, what, a country? A county. What's the difference between a county and a country? So country is like England. Yeah. So Wales is in Cardiff. Cardiff's the capital of Wales. Yeah. So I'm from Liverpool, so I live in a country. No, Liverpool's a city. A city. Yeah. If you go on a plane and go to another place, that's still United Kingdom, isn't Depends it? where. Yeah, Where do you want to go? So Spain. That's not No, United that's Kingdom. Europe. That's Europe. But it's still in the United Europe- Kingdom. No, Europe It's is out a of the continent. It's so in the EU. It's Yeah. in Europe. It's in Europe. So, for example, Spain is not in England. They don't speak English. Do you know? No, I know they speak Spanish, gambas, prawns and stuff, I know that. But Everywhere I go, I keep a picture in my wallet like you. Take a look at my girlfriend. Everywhere I go, I keep a picture in my wallet like you. Take a look at my girlfriend. Это я скинула. Гэта ты скинула? От які у тебе контент. Смешно. Мне скидывае это котикаў, а вот тут вот не котики. А калі вы хочаце, каб мы паглядзелі вашыя відэа, якія вы ўважаеце смешнымі, калі ласка, даслайце іх па спасылцы ў апісанні гэтага відэа. Будем хихикать разом. Альбо не хихикать. Вось, паехалі далей. As you can see, she's albino, so you can see that she's got all kinds of algae around her. So what I do is I'll just go in, give her a little bit of I'll use the big side, give her a little bit of a bath, and just scrub her. And look at her, she loves it. Get it right there, right on the side, move it all around. I don't know another albino alligator that's, look at her feet. Are you ready? Mm-hmm. Okay. Whoa. We got kimchi steamed dumplings, gnocchi wraps, steamed fish, oysters. Got the snow crab, abalone, got shrimps, octopus, puma, the cheesy scallops right here. Way bottom we have
clam soup. feel like I'm at a buffet. I want you to know I love you the most. I'll always be there. А я ведаю, что тебе подарить на народнины. Я хочу годинник новый. Там был не годинник. Ну, хотя... Альбо рондель 10-поверховый там был. Вот креветки. Такое. Мгм. Чтобы калить тетенька на Титанику, падая на стол. Это нормально. Ну, там Яна Так, п'яненькая, яна... там дакладна ровень болі быў трошкі меншы, чым тут. Просто што тут ён аж на... Пузіком. Ну. Ну, як на музыку наклалася. Гэта Волька заве пуньк. Яшчэ раз. Слухай, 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 слухай. А? Усё, буду толькі коцікаў скідаваць. Дарэчы. Тык-тык-тык-тык-тык. О! В Беларуси есть вопрос, на который до сих пор нет ответа. Легенда Востока. Гордость Севера. Два имени. Спор, который Беларусь так и не смогла закончить. А на чьей стороне вы? Кайф. Ну, цікава. Выкрытыненька капец. Дарэчы, я вот колькі еў згушчанку, для мяне розніцы нет нібыта ніякай. Вось. Але вось людзі абіраюць рознае і ну, так, сапраўды для багата каго. Ну што смейся? Ты выклікаеш хейтараў і аматараў адной з якой-небудзь згушчанкі і прыйдуць зараз туды напіхаюць згушчанкі, што ты не разбірайся. Вось наша. Ну, карці. Каб не выклікаць спораў. Якіх спораў? Грыбных. Наадварот, пішыце ў каментары, за якую вы згушчанку. Вот Волька гэты кусь на каменты не прачытала, а вы, калі ласка, прачытайце. Я просто не люблю конфликты. Я не люблю конфликты. Давай. Что за... Ні, гэта вже было. На гэтым усё. Дзяліцеся вашымі смешнымі альбо не вельмі смешнымі відэа па спасылцы ў каментарах. Не забывайте подписываться на наш канал, ставить уподобки, бо таким чынам наши відэа будуць показываться іншым беларусам, якія шукаюць беларускае. Убачымся з вами пазней. Плесь? Супер. Ой, што мне хорч капец.